Так, ну здаецца, Facebook у мяне пачаў працаваць. Вы самі бачыце, што за трэш тут адбываецца з Ютубам. Зараз не ведаю, колькі там народу лайв. У Фейсбуку пакуль не бачна. Зараз я прадублюю ўсім гэты стрым у чатик на Ютубе і ў Телеграм, і мы пачнем непасрэдна размову па справе. Так, вось, здаецца, 2 чалавекі ўжо слухае. Прывітанне тым, хто падключыўся, просьба не адключацца. Зараз мы хуценька праінфармуем всех людзей, што стрым пераносіцца ў Facebook, і пачнем размову. Так, 1 секунду. Здорово. Сколько там? 5 человек уже. Так, 7. О, ништяк, люди пошли. Зараз мы будем с вами уже пачынаць размову. Толькі што яшчэ прывітанне. Вось тут уже і чатик ідзе адначасова. Лайки нейкія ляцяць. Так, ну здаецца, ўсіх папярэдзіў, кого можна. Зараз толькі выдалю ютубныя эти трансляцыі і будзем пачынаць. Мікрафон мне тут не патрэбны. Так. Вітаю, прывітанне. Прывітанне ўсім. Так, зараз бы разобраться, як толькі выдаліць эти стрымы свои. Ладно, займуся гэтым потым, раз нас уже 9 человек. Фух, это просто трэш, я вам скажу, сябры. Насамрэч, першы раз у меня менавіта такая фігня, і, блин, кожны раз, калі я спрабую пачаць стрым, пачынаецца вось такі вот, ну, нейкая фігня. Я не ведаю, тут уже сапраўды, хочешь павер, хочешь не вер, что ГБшники захапліваюць, блин, мою веб-камеру і падглядаюць, і яе адключаюць. Зараз у меня такая праблема была, я все як звычайна зрабіў стрым, все пачаў, і мне круціцца гэты кружочек, выходзім у эфир, і выходзіць, блин, 10 хвілін. І я уже і один стрым создал, і з другой, і пералагініўся, і перезагрузіў комп, і нифига, і разумееце, это так напружвае, тому что люди-то тебе чакают, ты даў аб'яўку у сваім Телеграме, у сваім Инстаграме, написал, что, типу, давайте, люди, падыходзьце, і тут, ну, карацей, і так аблажаўся. Ось, даволі напружна. Дзякую всім, тым не менш, хто прыйшоў, вялікі, хто падключыўся, хто дачакаўся, блин, гэтыя 26 минут, пакуль я мучыў свой камплюхтер, і вас, хто меў цярпенне, вельмі прыемна, што вы, не гледзячы на гэта, не сышлі.
Вось мне параду. Спрабуй ствараць закрыты стрым за 10 хвілін да абноўленага часу. А як я магу ведаць, ці будзе пасля, а нават калі я за 10 хвілін ствару, як я буду ведаць, папярэднія ж стрымы у мяне рабілі, а зараз вось, былі іншыя праблемы, але вось такая праблема ўпершыню. Тут не адгадаеш, я не ведаю, з чым гэта звязана. Просто нават губляюсь в догадках. Уже микрофон подключил, отключил и все такое. Ладно, давайте ближэй до справы. Тема у нас якая сегодня? Это, по-перше, святкаванне невялічкае юбілею майго YouTube каналу, на якім сегодня не атрымалася зрабіць стрым. Юбілейныя 1000 подписчиков. Яшчэ мы сегодня поговорим про акции про незалежнасць, якія у нас плануюцца ў бліжэйшы час, якія ўжо адбыліся. Я падзялюся з вами сваім аналізам, сваімі думкамі наконт гэтых акцый. І таксама паговорым увогуле, наколькі анархізм супастаўляецца з барацьбой за незалежнасць дзяржавы, з нацыяналізмам як такім, як ідэалогіяй, і што з гэтым рабіць, якая мая пазіцыя ў сувязі з гэтым, якая пазіцыя іншых анархістаў у сувязі з гэтым. Максім Вінярскі, вось гэта да, якія людзі. Прывітанне. Поехали. По-перше, я уже неодноразово писал и казал всем, что на мой канал зараз колькость подписчиков перевысила 1000 человек, уже 1056 на сегодняшний момент. И это не просто такая лічба рандомная для меня, а вельмі важная. Не дарма я зверну так на гэта увагу, потому что я вам скажу, як блогер со стажем, скажем так, 4-гадовым, амаль 4,5-гадовым, да, на Ютубе подписчики набираются цяжэй, чым дзе б то не было, прынамсі для пачаткоўцаў, потому что YouTube это такая штука, якая піхае ўверх раскручаныя каналы трендавыя, а калі ты робіш не вельмі трендавы контент, то ты будзеш там, грубо кажучы, у жопе, да, там знаходзіцца вельмі доўгі час унізе ўсіх гэтых штук. Акрамя таго, Google і YouTube яны не любяць беларускую мову, і ўжо была такая, я думаю, вы чыталі, што YouTube нават адмаўляецца браць беларускамоўныя ролики ў рекламу, unsupported language, все, ось не падтрымоўвае і все, і рабі што хочаш. І трэба гэтую сцяну неяк прабіваць, і вось я прабіваў, і магу сказаць, што я, мусіць зараз у 5 найбольш папулярных беларускамоўных блогераў, якіх увогуле можа чалавек 15, да? Амаль цалкам беларускамоўных, ось у мяне колькі? У мяне 280% контенту на беларускай мове ідзе. Ось, і гэтая лічба для мяне была вельмі важная, сімвалічная, што ўвогуле я вось прабіў гэтую сцену, і дзякуючы вашай дапамогі з вашым высілкам у тым ліку я дабіўся гэтай мяжы і прайшоў. Вось. Хачу таксама падзякаваць, карыстаючыся магчымасцю, усім, хто мне дапамагаў гэтую мяжу перайсці, таварышам, якія шэрылі, вам, хто ставіў лайкі, іншым блогерам, якія мяне раскручвалі, у тым ліку першую чаргу, напэўна, гэта рудабельская паказуха, Андрей Павук, які, мусіць, быў першым блогерам, які звярнуў на мяне ўвагу, пачаў клікаць, пачаў даваць слова і гэтак далей. Вось. Таксама, калі вы памятаеце, калі вы глядзелі папярэднія стрымы, то вы ведаеце, што я прасіў грошы на падпіску, на гадавую падпіску на сервіс SoundCloud, які патрэбны для таго, каб мне туды можна было заліваць свае падкасты. І там толькі бясплатна можна заліць толькі пэўную колькасць контенту. І потым трэба ўжо плаціць. І гэтых грошай у меня не было, гэта $100 за год. Я аб'явіў такі невялічкі краудфандинг. І мне некалькі чалавек кінула там па евро, 1,5 евро, а потым адзін хлопец, Максім яго завуць, ён узяў і кінуў адразу всю патрэбную суму, якой не ставала, і нават трохі болей. Дзякуй яму вялікі за гэта. У гэтага хлопца Максіма ёсць канал HR Laboratorium, і я гэтым каналам, я гэты відос, думаю, калі ўсё атрымаецца добра, я яго перазалью на YouTube, і там дам адпаведна у апісанні ўсе неабходныя рэквізіты, усю інфармацыю. І ягоны канал пра піару, і яшчэ дам кое-якія артыкулы датычныя нашай сённяшняй тэмы. Вось. Зараз перайдзем непасрэдна да тэмы незалежнасці. І яшчэ немалаважна, таксама прашу ўсіх жадаючых, хто хоча, працягвайце мне данаціць, працягвайце падтрымліваць.
Таму што гэта вельмі важна для мяне, гэта і пакупка тэхнікі новай, гэта і пакупка сервісаў, і пакупка рэкламы з вялікай доляй верагоднасцю, ці вы глядзіце мяне, таму што вы пабачылі дзесьці рэкламу майго каналу, ці ў Тэлеграме, ці можа на Ютубе, ці яшчэ недзе. І гэта дапамагае прабіць вось гэтую сцяну. Па-першае, што беларускамоўны контент не вельмі разыходзіцца па алгарытмам, па-другое, радыкальны контент, анархісцкі контент не вельмі любяць нашыя, ну, прямо скажем, і апазіцыйныя СМІ, незалежныя СМІ, і іншыя блогеры, многія сцерагуцца такое распаўсюджваць. А вось з вашай падтрымкай, калі вы будзеце данаціць, калі будуць у нас грошы на рэкламу, будзем прасоўвацца далей, толкаць далей радыкальную вызваленчую павестку на шырокія масы. Вось, што датычна тэмы незалежнасці. Усе ведаюць уже, што прайшлі гэтыя акцыі. Дарэчы, яшчэ вяртаюся чуть-чуть, прашу задаваць адразу вашыя пытанні. Я буду па ходу справы на іх адказваць. Вось, тут трэба толькі разабраць, як тут чатик устроены. Пакуль не вельмі зразумела. Я тоже могу пісаць. Ага. Не трэба. Вось, першы раз просто стрімлю з Фейсбука. Датычна незалежнасці. Меня спрашивают, что скажешь на кон 20 снежня? Ці трэба хадзіць, ці трэба удзельнічаць? Конечно, свою позицию я уже выказал. Я лічу, что зараз, скажем так, мы у небяспецы. Хай спачатку пасля выказвання Семашка гэта небяспека падавалася перабольшаная, большая, чым яна ёсць насамрэч. Таму што ён так ляпнуў, гэта было завуалявана, што падавалася, што сапраўды пытанне ўжо вырашана. Аднак я заўсёды засцерагаў ад залішняга алармізма па гэтай тэме, што пісаць все, завтра в Россию, завтра нас там пагонят, ўжо ўсё вырашана і гэтак далей, гэта неправільна. Аднак нельга дапускаць і залішняга самазаспакаення, такого шапказакідальніцтва. Ой, Лукашенко ніколі не аддасць уладу, ой, Лукашенко там нас уберажэ ад России, і ўвогуле там ад нас зубы абламаюць. Это таксама неправільна, таму што мы ведаем, што незалежнасць, якая трымаецца на адным чалавеке, які смертны, не будзем забывацца, гэта вельмі хісткая незалежнасць. Таму, ну, вы ведаеце здольнасці России, што няма ніякай праблемы напаіць кагосьці гарбатай з палоніем, да, пры жаданні, раз на тое пашло, што яны преуспелі, скажем так, у апошні час у арганізацыі гібридных аперацый разнастайных, таму, вядома, не трэба самазаспакаивацца, пакуль побач з намі гэты імперскі сусед, заўсёды будзе пагроза нашай незалежнасці, пагроза нашай беларускай ідэнтычнасці, пагроза того, што мы станем часткай России. Таму гэта я да чаго кажу, што ў акцыях удзельнічаць трэба. Наконт майго ўласнага ўдзелу, я думаю, там многія таксама будуць пытацца, і там некаторыя зласловы пісалі, а што же ты сам, а где же ты сам? Ну, я нагадаю, што я зараз знаходжуся на вучобе ў Любліне, і няма магчымасці вось так прямо сарвацца ў любы неабходны момант і ламануцца ў Мінск на нейкую акцыю. Не забывайцеся, што амаль пры кожным ну, не амаль пры кожным, но у 50% выпадкаў мяне трысуць пры пераездзе праз мяжу, нішто не замінае мусарам пратрымаць мяне там і дзень, і паўдня, і суткі даць на мяжы, і да таго ж мне просто, ну, не забывайцеся, ідзе вучэбны працэс, што я не магу просто забіць, сказаць, все, до свидания, там, універ, і все астатняе я пагнаў у Беларусь на акцыю. Да, не так гэта просто. Таму я в сваю чаргу устрымліваюсь ад таго, каб крычаць все на плошчу, все выходзьце, хто не выйшаў, той здраецца радзімы там і крамлёўскі агент. Не, я пішу заўсёды, хто мае смеласць і мае жаданне, лічу, што трэба удзельнічаць. І калі б я знаходзіўся ў гэты момант у Мінску, то я бы сам, безумоўна, удзельнічаў. Такая моя пазіцыя. Вось. Вось, потом наконт удзелу анархістаў і увогуле як суадносіцца барацьба за незалежнасць і анархізм. Вось гэта самая цікавая рэч, пра якую я хацеў сёння паразмаўляць. Вы, напэўна, бачылі, што, напрыклад, у параўнанні з законам аб дармаедстве, калі анархісты там просто выстрелілі, да, там выступілі вельмі прыгожа і з актуальнай павесткай прыцягнулі да сябе увагу, ну зараз анархістаў літаральна не бачна і не чуваць, і выказваюцца яны толькі на індывідуальным узроўні. Вось, напрыклад, на сайце Прамень было два артыкулы, адзін там ад добрага вужакі і другі там яшчэ ад нейкага аўтара на тэму того, што да, незалежнасць пад пагрозай, што да,
як бы гэта у анархістаў няма кансалідаванай пазіцыі па гэтаму пытанню і гэтак далей. І сапраўды тлумачэння, вось многія людзі не разумеюць, чаму анархісты, якія звычайна такія актыўныя, зараз маўчаць. А я вам тлумачу, справа тым, што анархісты яны ў прынцыпе супраць любой дзяржавы, і таму барацьба за незалежнасць, як быццам бы дзяржавы, будзе, ну, для нас выглядае, для многіх таварышаў, як нібыта барацьба за беларускую дзяржаву, а не супраць Расіі, супраць расійскага імперыялізму. І разумееце, як бы гэта не кладзецца ў канву анархісцкіх догм, анархісцкай ідэалогіі. І як толькі тэма з'яўляецца такая незручная, вось барацьба двух дзяржаваў, да, між сабой, то нам атрымоўваецца як бы ўжо, што няма што сказаць. З аднаго боку, з іншага боку з'яўляецца вялікая спакуса лупануць нейкі там шаблонную фразу, да, там анархісцкую, дагматычную, там все дзяржавы там это канцлагеры, да, і давайте не будзем увогуле звяртаць на эту рэч увагу, няхай займаюцца нацыяналісты, а нам па барабану, у якой дзяржаве жыць, таму што мы супраць любой дзяржавы. Ёсць вялікі саблазн, як бы, да, спакуса вялікая, так сказаць. Аднак я лічу, што тактычна гэта неправільна, і я ў такую пазіцыю як бы не скатваюсь, таму што гэта пазіцыя сектантская, дагматычная. І вы можаце заўважыць, нават калі паглядзець у гісторыю, у мінуўшчыну, заўсёды у анархістаў, калі пачыналіся разборкі дзяржаў, былі праблемы з вызначэннем сваёй пазіцыі. Крапоткін у 1914 годзе падтрымаў Антанту. Ой, пробачьте, калі я не памыляюсь, там Антанта і Тройственны саюз быў, по-моему, он Антанту, кажется, адзін з бакоў, да, падтрымаў падчас другой сусветнай вайны. Ой, першай сусветнай вайны. Таму што ён лічыў, што гэта як бы ў супрацьстаянні двух гэтых імперыялістычных блокаў Антанта была больш, так бы мовіць, прагрэсіўным бокам. І ён падвергся велізарнай крытыцы са стараны вялізнай колькасці анархістаў па ўсім свеце, прадаўся дзяржаве, стаў там дзяржаўнікам і гэтак далей. То бок, бачыце, уже тады быў рамс, да, сярод анархістаў з гэтай нагоды, уже тады гэта было праблема. Другі вам прыклад, бліжэйшы. У 2014 годзе украінска-расійская вайна. І адразу між усімі анархістамі усяго СНГ адбываецца моцны раскол. Хто падтрымлівае АТО, антытэрарыстычную аперацыю, ну, груба кажучы, Украіну ў гэтай вайне. А хто займае пазіцыю антываенную? Кажа, што мы супраць вайны ўвогуле, мы не лезем у гэтыя разборкі, а што мы робім узамен, ну, незразумела, таму што выдатнай, выразнай альтэрнатывы не было. Ты альбо, ну, разумееце, тут такая сітуацыя, што ты альбо падтрымліваеш Расію, альбо ты падтрымліваеш Украіну. Вядома, анархісты не могуць падтрымаць Расію, тому што это імперыялістычная дзяржава. Падтрымаць Украіну, ну, прабачце, на баку Украіны там змагаецца куча ультраправых, да, там у этой АТО нацыстаў, з якімі анархісты, ну, ніяк не могуць салідарызавацца. Акрамя таго, Украіна ўсё ж такі алігархічная дзяржава, да, і ўвогуле анархіст за вайну, ну, неяк не вельмі, да, так ідзе. Ну, казалася б. Аднак усё ж такі пэўная частка анархістаў украінскіх і расійскіх у тым ліку падтрымала АТО, падтрымала Украіну на гэтым баку. І я сярод іх, нягледзячы на тое, што я анархіст, я падтрымліваю Украіну ў расійска-украінскай вайне, я падтрымліваю змаганне украінскага народу за незалежнасць, я падтрымліваю выгнанне ўсіх расійскіх войскаў з тэрыторыі Украіны, і пасля такое, як гэта адбудзецца. Калі ўжо будзе, рэальна можна будзе казаць пра тое, што в Украіне ёсць свабода, будзе на гэтых тэрыторыях свабода слова, не будзе расійскай зброі, не будзе шалёнай расійскай прапаганды, тады ўжо можна размаўляць аб нейкіх федэралізацыях, там, незалежнасцях там нейкіх абласцёў і гэтак далей, калі ім гэта сапраўды патрэбна. Ось, а не тое, што прыйшлі расійскія войскі і тут загаварылі пра незалежнасць. Таму што, напрыклад, незалежнасць Каталоніі я падтрымліваю. Аднак, ну, мы разумеем, што незалежнасць Каталоніі і незалежнасць Донбаса — это две абсалютна розныя рэчы. Да? Дык вось, гэта да таго, вяртаючыся, што адбыўся раскол у анархістаў сярод, потому што незручнае пытанне. Таму што анархісты супраць дзяржавы, і як нам займаць пазіцыю, потому якая дзяржава тут права, а якая не права. Так, вось каментар, зараз прачытаю. Плохая идеология, которая мешает стать на сторону правды. Этот догматизм такой же, как религиозный догматизм. А Кропоткин был абсолютно прав 100 лет назад.
Ну, я не могу судзіць, быў Крапоткін правы ці неправы 100 год таму, магчыма і быў, таму што я троху кепска знаю гісторыю першай сусветнай, калі шчыра. Аднак могу сказаць, што Крапоткін жадаў вызвалення працоўных не ў меншай ступені, чым любы з тых, хто яго зараз за это асудзіць. Вось. Таму я, в прынцыпе, згодзін з Евгенам, што пазіцыя гэта сектантская, што выразнай альтэрнатывы гэтыя анархісты-антываеннікі не прапаноўвалі ва ўкраінскім канфлікце, да? І ідэальны гэты такі манімірок, які яны прапанавалі, мы аб'ядноўваемся з украінскія анархісты аб'ядноўваюцца з расійскімі анархістамі і разам пачынаюць там вайну супраць капітала па абодва бакі. Альбо украінскія і расійскія працоўныя аб'ядноўваюцца ў адзіным фронце і змагаюцца за скіданне сваіх як бы капіталістаў ва ўладзе. Было б класна, каб гэта было так. І я б гэта падтрымаў двумя рукамі. І гэта было бы сапраўды правільнае анархісцкае выйсце. Сапраўды, навошта там украінцам забіваць расійцаў за інтарэсы дзяржаваў, па вялікім рахунку. Аднак всім бачна, што гэта немагчыма. Давайце глядзець на рэчаіснасць. Такога не магло адбыцца і такога не адбылося. І давайце працаваць з той рэчаіснасцю, якая ёсць. Если мы анархісты, гэта не значыць, што мы мусім быць фантазёрамі. І вось, пераходзячы ад гэтых прыкладаў, да, недаўніх да сённяшняга момента, мы бачым, што ні 8, ні там наступнага 9 числа на гэтых акцыях не было ні анархісцкага блоку, ні ярка выражанай анархісцкай павесткі. Анархістам не было што як бы прапанаваць раптоўна вось у гэты момант. Таму што анархісты зараз не могуць выразна вось гэты анархісцкі дагматызм, ён з аднаго боку добры, таму што ён дае нам прынцыповасць, дае нам сваю ўласную пазіцыю, якая адрознівае нас ад нацыяналістаў, ад лукашыстаў, бо мы бачым, што многія нацыяналісты ўжо кажуць: давайте позовем БРСМ на эти акции, давайте Беларусь позовем, с ними объединаемся, поцелуемся, полижемся з ими и будем разом отстаивать незалежность Беларуси. А в сённяшні момент незалежность Беларуси гэта амаль што равно асабістай улады Лукі, да? И, конечно, такая позиция, вы мне анархисту пропонуете с БРСМ разом стоять. И, конечно, это до того, что вот тут наш догматизм, это наша принциповость, якая нам дозволяет иметь уласную повестку. Однако, в той же самый момент, гэта наше достоинство у пэўны момент ператвараецца ў наш недахоп. Як бачыце, так бывае дыялектычна, да, ў жыцці, што наш добры бок у пэўных умовах робіцца нашым кепскім бокам, які замінае анархістам на сённяшні момант стаць і прямо сказаць: да, мы за незалежнасць Беларусі. А гэтая пазіцыя, я лічу, адзіна правільная на сёння для анархісцкага руху Беларусі, увогуле для кожнага беларуса. Вось, таму што, чаму растлумачу? Па-першае, таму што калі сюды прыйдзе Расія, горш будзе ўсім. Мне незалежнасць патрэбная не потому, што гэта нейкая сакральная рэч, якую я возьму эту незалежнасць на сценку, павешу і буду на яе маліцца, разбіваючы лоб, таму што Беларусь перад усім і гэтак далей. Нет, Беларусь не перад усім. Вось хай мяне хтосьці зараз адпішацца з гэтага стрыма, хтосьці не паверыць. Беларусь не перад усім. Перад усім правы і свабоды асобы, кожнага чалавека. Любая сістэма, якая ставіць нейкія уяўныя канструкцыі вышэй за свабоду, за жыццё кожнага асобнага чалавека, гэта ўжо на паўшляху да фашызму. Таму я за незалежнасць Беларусі 100% рукамі і нагамі. Па той простай прычыне, што пры незалежнасці кожны асобна ўзяты беларус будзе мець болей правоў і свабодаў ва ўсіх сферах, чым без гэтай незалежнасці. Ось і ўсё. Гэта, в прынцыпе, адзіны вычарпальны аргумент, чаму анархісты мусяць стаяць за незалежнасць Беларусі. І вось гэты той факт, што на гэтых акцыях і шмат там кансерватыўнай павесткі, і вроде как мы, выходзячы на іх, адстаём незалежнасць дзяржавы, якая нас жа і долбіць, яна замінае людзям прызнаць вось гэты просты і ўяўны момант. І таксама цікава, што анархістская як бы ідэалогія стаіць на том, што не можа быць адзінства нацый. Адзінства нацый гэта міф. Таму што, сапраўды, я таксама так лічу, што не можа быць адзінства між прыгнетальнікаў і прыгнечаным, між волкам і аўцой. Пасудзіце самі, якое можа быць адзінства у шырокім сэнсе, да, у агульным, між амапаўцам, які збівае дэманстранта, і самім дэманстрантам.
У іх у прынцыпе розныя, што іх аб'ядноўвае, акрамя таго, што яны радзіліся на адной тэрыторыі. У іх у розныя вось пішуць, падтрымлю, у іх розныя менталітэты, у іх розныя фінансавыя інтарэсы, да? Там адзін атрымоўвае там $1000, умоўна кажучы, да? За тое, што ён б'е іншых людзей, а другі атрымоўвае там нешта стварае на сваім заводзе. Таксама у них нават сферы дзейнасці розныя. У іх розныя палітычныя інтарэсы. Адзін зацікаўлены у захаванні гэтай улады, другі не зацікаўлены. У іх розныя маральныя этычныя якасці. Дык якая ж яны нахрен адна нацыя? Што іх аб'ядноўвае між сабой? І гэта таксама, акрамя мапаўца, можна паставіць буйнога уласніка, які залежыць ад лукашэнкаўскай улады, ідэолага, простага мента, ды і самога Лукашэнку. Аднак, гэта, в прынцыпе, так і ёсць, і так яно звычайна бывае. Аднак, бываюць сітуацыі, крайне рэдка, калі інтарэсы эліт і інтарэсы насельніцтва на кароткі час супадаюць. Да прыкладу, ляціць на зямлю метэарыт. Вот я вам такую простую сітуацыю. Ляціць на зямлю метэарыт. Калі ён упадзе, то загінуць все. Каралі, там, прынцы, капіталісты, працоўныя, буржуазія, айцішнікі, все абсалютна загінуць. І для таго, каб перадухіліць яго падзенне на зямлю і смерць татальную, патрэбна, каб разам пачалі працаваць прыгнятальнікі і прыгнечаны. І з таго моманту, як яны, там, напрыклад, стварылі ракету і збілі этот метэарыт, з этого моманту у іх больш няма ніводнага агульнага інтарэсу. Яны зноў разыходзяцца, як у моры караблі, і вяртаюцца дакладней да класавай вайны, да змагання з адным за месца пад сонцам, за права прымаць палітычныя рашэнні ў грамадстве і за права валодаць уласнасцю. Все тут по Марксу, да? Базіс надстройка. Палітычная ўлада, эканамічная ўлада, і ніякага адзінства між імі по факту быць не можа, бо у іх, як я ўжо сказаў, розныя палітычныя мэты і розныя эканамічныя мэты. Дык вось, сёння сітуацыя з незалежнасцю точно такая ж, як з гэтым метэарытам. Калі сюды прыйдзе Расія, кадыраўцы, ФСБшнікі, бандыты іхнія, начнецца такой люты звездец. Я не буду вам нават это все пераказваць, дастаткова включыць лентач, пачытаць медузу і паглядзець, ну ўсё ж такі у іх адбываецца тое, чаго у нас па шэрагу прычын, дзякуй Богу, пакуль што няма. І калі мы не хочам, каб гэта у нас паўтарылася, мы мусім змагацца за незалежнасць. І вось, як я ўжо сказаў, з гэтым прыкладам Расія якраз з'яўляецца гэта такім метэарытам. І да, парадаксальна, але на сёння ў плане барацьбы за незалежнасць нашы інтарэсы грамадзянскай супольнасці супалі з інтарэсамі Лукашэнка. Уяўляеце? Вось так вось бывае, да? На кароткі перыяд, на ось гэтым адрэзку часа супадаюць нашы інтарэсы. Пры ўсім пры гэтым, гэта не значыць, што мы мусім яднацца з Лукашэнкам, клікаць БРСМаўцаў, бо трэба трымаць у галаве, што змаганне за незалежнасць гэта у тым ліку змаганне з рэжымам Лукашэнкі. Таксама, бачыце, ёсць пэўнае супярэчанне, аднак ўсё наша жыццё пабудавана на такіх супярэчаннях. Чаму? Таму што ўлада Лукашэнка гэта якраз той чалавек, які стварыў пагрозу незалежнасці. Все, што ён рабіў на працягу гэтых 25 год, рабіў ён для таго, каб стварыць пагрозу незалежнасці, гандляваў гэтай незалежнасцю для таго, каб захаваць уласную ўладу. І тут мы ўжо падыходзім да таго, што, як бы каму не казалася дзіўным, аднак анархісцкі палітычны лад, анархісцкі спосаб мыслення памог бы нам захаваць незалежнасць куды лепшым чынам, чым аўтарытарны. Вось, глядзіце, нашы нацыяналісты вельмі часта кажуць, патрэбная моцная ўлада, щоб захаваць незалежнасць, трэба там кансалідаваць нацыю, мацаваць армію, мацаваць сілавыя структуры. То бок робяць упор на цэнтралізацыю, на аўтарытарнасць, на сілу. Ну вось, сябры, глядзіце, у нас аўтарытарная ўлада. Што, хто-то скажа, што у нас слабая ўлада? Ды не, яна даволі такі моцная, в плане, што не ў дыскурсіўным, не ў ідэалагічным, не ў інфармацыйным, але ў сілавым плане яна сваю справу робіць, трымае нас, падначальных, пад кантролем. І што? Какія яе заваяванні ў плане абароны незалежнасці? Фактычна никаких. Все, что робилось
для незалежнасці у палітычным, у культурніцкім плане. Усё рабілася грамадзянскай супольнасцю. Гэтыя акцыі, гэтыя там кампаніі і свежы вецер, і всякія абарона беларускай мовы і ўсё астатняе. Всё рабілася грамадзянскай супольнасцю. А што такое грамадзянская супольнасць? Гэта дэцэнтралізаваная супольнасць энтузіастаў. Вось. І зараз мы бачым, што наша незалежнасць дэ-факта вісіць на валаске. Вісіць яна, як я ўжо з чаго я пачынаў, на жыцці адзінага чалавека. Гэта Лукашенко. І калі заўтра яго не стане, агромнейшая пагроза таго, што мы будзем прададзеныя Расіі. Кімсьці з ягонага атачэння, з кім хуценька Масква дамовіцца за некалькі мільярдаў баксаў, да? Ці ў выніку гібриднай аперацыі Масквы, калі раптам ён памрэ. То вы разумееце, у якой мы зараз залежнасці. Вось вам аўтарытарызм, вось вам моцная дзяржава. А возьмем супрацьвагу. А чаму бы, дакладней не чаму бы, а відавочна тое, што калі б ідэя незалежнасці была ў галавах у кожнага беларуса, калі б яна незалежнасць фундавалася на гарызантальных, дэцэнтралізаваных структурах, яна была б куды больш моцная, трывалая і непахісная, чым мацуючыся на жыцці аднага чалавека, які можа ў любы момант здохнуць. Прыклады. Я ўжо казаў у перадачы на Белсаце і паўтаруся. Прыклад. Курдыстан. Калі там рухнуў рэжым Башара Асада, ужо былі сфармаваныя вялікія курдскія структуры, у падполлі яны былі. Яны з падполля выйшлі, стварылі муніцыпалітэты, сацыяльныя службы, узброеныя сілы свае, усё дэцэнтралізавана, усё дэмакратычна было. І заменілі сабой дзяржаўную ўладу. І некалькі год, пакуль амерыканцы не вывелі войскі, да, там не здрадзілі, фактычна, пакуль Турцыя не занялася імі ўсур'ёз. Некалькі год, 7 год, калі быць больш дакладным, яны нармальна забяспечвалі працу сацыяльных службаў, стваралі эканоміку, выбудоўвалі сістэму самакіравання і яшчэ пры гэтым змагаліся з ІДЗІЛ. З ІДЗІЛ, з Турцыяй і часам яшчэ і з войскамі Асада. То бок мы бачым, што тут дэцэнтралізаваныя структуры дзейнічалі куды больш эфектыўна, чым магла б дзейнічаць аўтарытарная дзяржава. А рэжым Башара Асада ад рэвалюцыі фактычна пасыпаўся. І вось 7 год прайшло пасля рэвалюцыі, а дагэтуль, па-першае, палову тэрыторыі Сірыя страціла, там на розныя ісламісцкія групоўкі, калісьці потым ІДЗІЛ адабраў, штосьці адабралі курды, штосьці адабрала Турцыя. Вось. Аўтарытарны рэжым, а тэрыторыю сваю не смог утрымаць, бачыце? А курды, дэцэнтралізаваныя, дэмакратычныя, змаглі утрымаць. Другі прыклад – гэта Украіна. Фактычна, на пачатак контррэвалюцыйнага мяцежу на Донбасе была украінская армія развалена. І пайшлі абараняць Донбас, вычышчаць яго ад сепараў, у першую чаргу народ з Майдана. Самаарганізаваныя гэтыя сотні, яны у момент поўнага калапсу ўсіх сілавых структур, калі ўсе менты паперамятнуліся на сторону сепараў, калі СБУ нічога не магла зрабіць, калі войскі нічога не змаглі зрабіць, яны пайшлі, потому што они былі паралізаваны. Яны пайшлі і пачалі вырашаць гэтае пытанне. І снабжалі іх першыя месяцы, а магчыма і першыя гады валанцёры. Валанцёрскія службы, якія збіралі мільёны долараў, калі не десяткі мільёнаў. Людзі самі, бачыце, арганізаваліся. Не нейкі там алігарх, ні прэзідэнт, ніхто ім не дыктаваў, не казаў, што рабіць. Яны самі арганізаваліся і пайшлі, і ўзялі і праспансавалі сваю ўласную армію, стварылі яе фактычна з нуля. Вось. І яны змаглі фактычна выратаваць сітуацыю. І вось вам яшчэ адзін прыклад, як там, дзе дзяржава не смагла ніфіга зрабіць, змаглі зрабіць дэцэнтралізаваныя структуры грамадзянскай супольнасці. І тое ж самае мы зараз назіраем Беларусі. Дзякуй Богу, што пакуль што да вайны у нас не дайшло. Я спадзяюся, што не дойдзе. Аднак мы бачым, што акцыі за незалежнасць, якія рэальна, паверце, адсочваюцца ў Крамлі вельмі моцна, яны ўсе робяцца грамадзянскай супольнасцю. І тут мы пераходзім да іншага пытання, што некаторыя кажуць, што гэтыя акцыі выгадныя для Лукашэнкі, і таму ён іх не разганяе. І гэта сапраўды так. Яны важныя Лукашэнкі як прадмет торга, як магчымасць прадэманстраваць, што тут у Беларусі ёсць людзі за незалежнасць, і яны куды больш радыкальныя, чым я. Калі я яшчэ дамоваздольны, мы зараз тут, глядзі, тут тебе і рускую мову, і дні Расіі, і едзінення, і фармальную саюзную дзяржаву, то прыйдуць гэтыя,
і яны скажуць чемодан вакзал Россия, да? То бок, разумееце, тут Лукашенко іграе з Пуціным, і таму гэтыя акцыі не разганяюцца. Аднак зноў жа, вось учора з'явіліся навіны, людзям ужо прыходзяць павесткі ў суд явіцца за ўдзел у несанкцыянаваных акцыях. І прабачце за цынізм, але гэта добры шчычок па носе усім тым, хто кажа, давайте позовем БРСМ и Белую Русь, потому что они тоже за беларускую независимость. Вось вам, калі ласка, за беларускую незалежнасць. Гэтая дзяржава, за незалежнасць, якой мы ўсе выступаем, нас жа яшчэ і добіць. Гэта кажа яшчэ раз аб тым, што, змагаючыся за незалежнасць, нельга ні ў коім выпадку пакідаць, закідваць антылукашысцкую павестку. Бо мы памятаем, хто давёў нашу краіну да сітуацыі небяспекі нашай незалежнасці. Вось, вяртаючыся яшчэ да анархістаў, да іхняй пазіцыі, ўсё ж такі я забыўся сказаць, што некалькі чалавек анархістаў у прыватным парадку ўдзельнічала ў гэтых акцыях 8-9 снежня. І хаця гэта, канешне, вельмі мала, і выйшла некалькі артыкулаў на промні на гэтую тэму, 2 артыкулы. І ў прынцыпе на гэтым, ну і плюс я, да, як таксама прадстаўнік анархісцкага руху зняў відос і асвятляю гэтую тэму ў сваіх блогах. Але ў прынцыпе на гэтым удзел анархістаў у гэтых важнейшых палітычных здарэннях на сённяшні дзень скончыўся, на жаль. І яны сябе не артыкулююць, і як сваю выразную пазіцыю анархісцкі рух Беларусі так і не сфармуліраваў на гэтую тэму. Гэта кажа аб чым, на мой погляд, што анархісты на сённяшні дзень не здольныя рэагаваць на адэкватныя выклікі, палітычныя выклікі у Беларусі, аператыўна на іх рэагаваць. І анархісцкі рух на сённяшні момант не з'яўляецца палітычным рухам, а з'яўляецца рухам сацыяльным. Бо на сацыяльнымі пытаннямі он, в прынцыпе, някепска спраўляецца, можа іх і аналізаваць, і даваць ім рады. Паглядзіце, еда замест бомбаў, колькі год уже там больш 12 год праходзіць, фры-маркет праходзіць уже шмат год, 1000 людзей на яго прыходзіць. Што калі дзяржава наступае на сацыяльныя правы грамадзян, там, падатак на туніяцтва, адразу у нас з'яўляюцца і актуальныя лозунгі, і людзі, якія гатовы падтрымаць, выходзіць там і на сутках сядзець. Сацыялка, зашибісь у нас это атрымаецца. Аднак, як толькі датыкаецца палітычных пытанняў, ну, тут наша слабасць. І гэта трэба проста прызнаць. Я зараз гэта кажу не ў парадку там нейкага самабічавання, да? Просто гэта факт, які ёсць, што на сённяшні момант анархісцкі рух Беларусі, ён хутчэй сацыяльны, чым палітычны. Я не кажу, што это добра ці кепска, але гэта вось так, як ёсць. Ну, такім чынам, я, ў прынцыпе, сказаў збольшага ўсё, што хацеў сказаць. Калі ў кагосьці ёсць пытанні, задавайце вашыя пытанні у чаціку. Гэты відос, калі атрымаецца, я потым спампую, залью на YouTube, каб все маглі паглядзець, паслухаць. І да, яшчэ раз хочу падзякаваць всем, хто тут быў і перайшоў Facebook, перайшоў з YouTube, знайшоў час і цярпенне. На жаль, конечно, это нашмат меней людзей. Вот зараз было на стриме прыкладна 15 чалавек. Это нашмат меней, чым звычайна мне бывае. Там на YouTube в пік бывае до 30 чалавек. Але ну вось чамусьці так сёння было. Просто такая подстава. Наступны раз, я думаю, заўсёды будзе запасны стрым на Фейсбуке, калі не будзе працаваць YouTube. Вось. Можа, так і павінна быць. Гэта, я думаю, да пытання пра анархізм. Всё ж такі мне падаецца, што не. Чаму? Таму што такое палітычнае? Палітыка – гэта пытанне аб уладзе. І анархізм – гэта тоже аб уладзе. Гэта таксама аб пераразмеркаванні улады. Пераразмеркаванні улады ў бок дэцэнтралізаваных грамадскіх структур. У бок самакіраваных структур. І калі мы будзем займацца толькі сацыяльнымі пытаннямі, то мы заўсёды будзем плесціць такім, ведаеце, ахвосці дзяржаўнай палітыкі. І нашы дзеянні заўсёды будуць залежаць, будуць рэакцыі на дзеянні дзяржавы, не болей за тое. І перахапіць гэту ініцыятыву мы не зможам. А мне ўсё ж такі б хацелася, чтобы анархісцкі рух быў не некім там радыкальным прыдаткам да грамадскага жыцця, да, а здолеў бы ўсё ж такі прапанаваць рэальную палітычную альтэрнатыву па знішчэнні сённяшняга несправядлівага грамадскага ладу і замену яго ладам справядлівым, самакіраваннем, прамой дэмакратыяй.
І калі мы будзем пакрываць толькі сацыяльныя пытанні, выключна сацыяльныя, і не будзем мець слова ў палітычнай сферы, мы не зможам гэтага зрабіць, мне так падаецца. Вось. Але на сённяшні момант так, як ёсць. Ну, вось, гэта рэчаіснасць, з якой прыходзіцца мірыцца, як бы мне это падабалася ці не падабалася, што палітычна пакуль што мы мала што сябе ўяўляем, ну, хутчэй рух накіраваны на рашэнне сацыяльных праблемаў. Вось. Ну і заканчваючы, я хацеў бы яшчэ раз всіх заклікаць рабіць тыя ўсе 3 рэчы, на якія я казаў ужо ў сваім відосе пра незалежнасць. Першае, старайцеся пераходзіць на беларускую мову паўсюль, дзе магчыма, дзе не можаце цалкам, часткова хаця б у соцсетках, хаця б у размовах дома. Паверце, 2-3 тыдні і у вас фарміруецца прывычка. Нічога складанага гэтым няма. Не саромейцеся, галоўнае. Вось у многіх ёсць такая сарамлівасць пачаць на беларуску. Все там пачнуць: ой, ты ж всегда по-русски, что ты вдруг по-белорусски заговорил? Не саромейтеся, вам по барабану должно быть. Включите просто у себе панка в голове, да, такого неформала, нонконформиста, які скажет: да мне плевать, я вось гну свою лінію і ўсё. І размаўляйце по-беларуску, нават з тымі, з кім вы раней размаўлялі по-руску. Другое, гэта распаўсюджвайце інфу. То бок хапае інфармацыі пра рускі мір, пра інтэграцыю, той же ролик Нехты, той же мой ролик. Кідайце сябрам у чацікі, WhatsApp, мамам, папам, бабушкам, усім. Прымушайце глядзець, няхай ведаюць правду. Ну і трэцяе, так, удзельнічайце ва ўсіх акцыях за незалежнасць. Вельмі добра, што гэта зараз уже не адзіныя акцыі, што усе на плошчу і все вырашыцца за одну ноч у Мінску. Не, вось сёння, калі ласка, ў Гародні прайшла акцыя, свежы вецер там свой ланцуг зрабіў асобна, яшчэ ў Мінску цэнтралізаваная акцыя, а можаце так яшчэ і замуціце сваю акцыю. Любая дробязь будзе, гэта класна. У сваім маленькім гарадку замуціце нешта. Тым больш бачыце, што дзяржава пакуль за гэта не вельмі моцна наказвае, і вось гэтае акно магчымасцяў трэба карыстаць. Вось. Гэтыя 3 рэчы рабіце, і ўсё будзе клас. І, канешне ж, падтрымлівайце, калі ласка, ўсіх, хто змагаецца ў медыйнай сферы. Падтрымлівайце нашу увогуле, нашу уласную беларускую медыасферу, гэта вельмі важна. Падтрымлівайце рэпостамі, лайкамі, расшарамі і таксама донатамі. Калі хто хоча заданаціць мне на нейкую канкрэтную мэту, як гэта зрабіў Максім, пра якога я казаў на пачатку, і заплаціў мне за SoundCloud, за што яму безмерна ўдзячны, таксама маякуйце, бо патрэба ў мяне ўвесь час ёсць і ў тэхніке, і ў рэкламе, і ў адукацыі, для таго, каб вам рабіць больш якасны контент. Дарэчы, пра данаты будзе зроблены потым яшчэ асобны відос, чакайце на канале. Вось, подписывайтеся на канал і будьце актыўнымі, нічога не бойцеся, сустрэнемся на барыкадах. Дзякуй усім за ўвагу. Пакуль.